Добры дзень, паважаныя гледачы. Мы вельмі рады бачыць вас у вялікай зале Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа. Сёння насамрэч імя Якуба Коласа, народнага пісьменніка Беларусі, прагучыць са сцэны нашага тэатра праз ягоную паэму «Сымон Музыка» у яе сцэнічным коласаўскім прачытанні. Шмат год тэатр чакаў гэтай падзеі, калі нарэшце Колас вернецца у свае нашы сцены. І вось ён вярнуўся праз Сымона Музыку. Дзякуючы усяму тэатру і, канешне, мастацкаму кіраўніку і пастаноўшчыку спектакля Міхасю Дмітриевичу Краснабаеву. Паэма «Сымон Музыка» — это знакавы твор для Беларусі. Ён адлюстроўвае не проста гісторыю хлопчыка са скрыпкай ці з дудой. Ён расказвае пра лёс Беларусі. Ён расказвае пра лёс творцы у сітуацыі пазачасавай. І ўсё гэта сёння вы ўбачыце на нашай сцэне. Вельмі радасна, што гэты спектакль, яго прэм'ера адбываецца менавіта сёння, 21 лістапада. 92 гады таму у гэты дзень у Віцебску адкрыўся, заіснаваў, распачаў сваю дзейнасць тэатр імя Якуба Коласа. Тады ён называўся Другі беларускі дзяржаўны тэатр. Цяпер ён носіць імя вялікага майстра, цяпер ён носіць званне нацыянальны, акадэмічны, але ўсё роўна застаецца са сваёй сутнасцю, сутнасцю каманднай, коласаўскай, цёплай і шчырай, якую ён хоча і нясе да вас на кожным спектаклі. Мы вельмі рады, што сёння вы далучаецеся да нашага свята, да нашага дня нараджэння, да нашай прэм'еры. Спадзяюся, што і на наступныя спектаклі мы будзем бачыць яшчэ больш гледачоў у нашай зале. Спадзяюся на тое, што вы зразумееце, што Сымон Музыка — гэта не проста вершаваныя радкі паэта Якуба Коласа, што Сымон Музыка — гэта гісторыя пра ўсіх нас. Сустракайце: «Сымон Музыка», тэатр імя Якуба Коласа. Тихо зорка с неба пала, миготнулась и пропала. А где ж яна поделась? Не хапіла ў шклянцы масла, жыццё борзда-борзда згасла. А жыць так хацелось. Пала зорка Божай слёзкай и скатилась чистой роской на мою могилу. І я устала на часінку, каб усцешыць сірацінку мілага пахілка. О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў, што мілей у свеце Божым гэтых светлых берагоў, дзе бруяцца срэбрам рэчкі, Дзе лясы бары гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, нівы гутарку вядуць, гэтых махаў безгранічных, балатоў тваіх азёр, дзе пад гоман хваль крынічных думкі думае прастор, дзе ўвосень плачуць лозы, а вясной лугі цвітуць, дзе шляхам старым бярозы азначаюць гожа путь. Край мой родны, дзе ў свеце край другі такі знайсці, дзе магла б так поруч смеццем гожасць пышная ўзрасці, і дзе Отож, хлопец урадзіўся. І ў каго ўдаўся ён? Чаго, дурань, трапіўся? Лепш бы ты не жыў, сынок. Бацьку сэрца не ад'ядаў, не мазоліў бы вачэй. Не дзіця, а нейкая здрада, не падобны на людзей. І завошта б'юць малога і чапляюцца чаго? Ну скажыце, што благога ў тых забаўках яго? Ён і рэха сваё кліча і размову вядзе з ім. Меў яшчэ ён такі звычай гаманіць з сабой самім. Насмех хлопца падымаюць, вось дуру балатаўбня, і ў патыліцу штаўхаюць, бы не хлопец, а шчаня. А і праўда, быў Сымонка не падобны да другіх. Гэта быў хлапчук асобны, у яго в вачах жывых думка нейкая бліскала. Чаго мама стогне звон? Не магу я даць назовы, што чуваць у тых званох. Зразумець, каб сэнсу мовы, адгадаць яе, каб змог. Але чуў ён, чуў душою, сэрцам чулым і жывым, у тым звоне штось такое, што было і ў ім самім. Што гаворыць жытні колас, і аб чым шуміць ячмень? І чаго спявае ў голас мушка коніка вадзень? Што ў гары над срэбрам жыта пее жаваранак той так прыгожа, самавіта? І за чым увысь блакіты ідзе ветрык пехатой? Што ёсць там, за тым вунгаем, дзе зляглі нябёс вянцы? Новы край! І край за краем, і краі ва ўсе канцы! Млеў і таяў увесь Сымонка, як увосень жураўлі. Сумны крык ранялі звонка і хаваліся ўдалі, і як з крыкам прападалі, і як потым адчувалі, што вясною яны назад прыйшлі. Меж палёў шырокіх я адзін стаю, ахапіла ціша всю душу маю. Многа ў гэтым спеве оклічаў жывых, іх не зловіш вухам, чуеш сэрцам іх. Водблескам пажараў неба край гарыць, там двурогі месяц землю сцерашыць. Многа ў гэтым спеве поклічаў жывых, іх не зловіш вухам, чуеш сэрцам іх. Зупыннай хваляй плыні за парою ішла пара і прабіла час хлапчыне гнаць у поле са двара. Ён праслухаў павучанку, як быць добрым пастухом, звеў ён пугу павіванку, вузлы вывязаў гурком і пагнаў авечкі ў поле на папары і на ролі. Ён цяпер глядзеў больш стала, ён асоба пастушок, нават права меў на сала і на цёплы кажушок. Добра ў полі, волі многа і прастору шырыні, вабяць далі там малога, як прынадныя агні. А яшчэ было чым міла тое поле хлапчуку. Гэта ты, што дзед Курыла там яго трымаў руку, забяруцца ў цень пад грушу і размову вядуць. Тут Сымонка сваю душу мог пред дзедам разгарнуць. Дзедка, чуеш? Вунь спявае. Ці не чуеш, дзедка, вунь? Гэта ждань твоя такая. Адхрысціся, хлопчык. Як то здань, ты паслухай! Ды не чую. От то, дзедка, мусіць, ты зусім аглух. То ж спявае кветка з кветкай. Ой, хітрун! Ото дзівак. І з чаго не ўдумляе? Бач, знайшоў, якіх спявак. Ды хіба ж краскі не спяваюць? Які ў іх там спеў? Краскі голасу не маюць. Ну, прыйдзе, ветерку павеў, закалышацца, і не ўчуеш. Да кінь ты, хлопча, маеш. Не, дзядуля, ты жартуеш, каб Сымона падражніць. Ой, дзіўны ты. Дзед, зірні. Куды там хмаркі ўсё ідуць, ідуць, як дым. Там так добра, вольна, ярка, а яны ідуць. Ці ім горача ад сонца, ці іх гоніць хто адтуль, ці ім кепска там бясконца. І скажы, дзядок, адкуль хмаркі гэтыя прыходзяць? Дзівак. Ну, столькі лет, што за мыслі ў цябе бродзяць. Так утворан Божы свет. Ну, грэе сонца, ходзяць хмары, носяць дождж і снег і гром, ноччу вынікнуць стажары, і бясконцыя абшары зоркі высвецяць руном. І на поўдзень ад паўночы шлях праложаць без прысад, а куды ён крочыць, хто адкажа табе, брат? Не, дзядок, не тое, дзедку. Ты вось скажы, чаму ветер песні пяе ўлетку, а плача жаласна ў зіму? Та схамяніся ты, Бог з табою. Вось ужо пра што спытаў. Што за хлопец, адкуль узяўся? Не, сапраўды ты дзіўны. Ці разумны ўжо прыдаўся, ці з уроду ж дурны. Ды не, з цябе штось выйдзе. Толькі кінь сваю дамоў. Усё само з гадамі прыйдзе, усё спазнаеш, што к чаму. Вось бы ты вучыўся з мая, кніжку б у рукі даць табе. Раз Сымонку давялося чуць, як граюць дудары. Яму тады здалося, што да гэтае пары ён дзіцятка быў дурное, што не жыў ён, а блукаў, што цяпер пазнаў ён тое, чаго шчыра так шукаў. Слухаў хлопчык, як там гралі. Слёзы з вочак паліліся, струны сэрца ў ім дрыжалі. В такт музыкам паўтаралі, на спатканні ім нясліся. І цяпер, як непрытомны, стаў на волях і стаіць, нібы той жабрак бяздомны, што не мае дзе схіліць галаву сваю сірочу. Эй, Сымон! А ты што, заснуў ці што? Дзядуля, любы мой, дудары тут шлі сягоння, як жа гралі! Ой-ой-ой! Дудары? Ой, не, ну што? Пачакай! Бо ты, відаць, не проста ўдаўся. Нешта дам табе. Грай. Вось пакуль што, мой бедача, навучыся на дудцы граць. Ты музыка, не іначай. І вялікі мой, як знаць. Самойна. Давно в хаце уже махнули все рукой. Не родиться б лепш дзіцяці с такой чулой душой. В тых худочках, дзе спрадвеку беднасць лютая царыць, робіць зверам чалавека, сэрца душу халадзіць. Дзе ўсё жыццё за кус хлеба і дзе злосна талака, дзе так пільна праца трэба, плечы крэпкія, рука, дзе рот лішні на прыкмеце і так топчацца сям'ёй. Лепш бы там не жыць на свеце, дзеткам з чулою душой. І Сымонка чуў і бачыў, як крыўляліся дзядзькі. Ведаў, што ў сям'і ён значыў, нават родныя бацькі папракалі сына хлебам. У час обеду за столом. Ты завала, ты нязгрэба, ты радзіўся гультаём. Горка стане бедачыне, не прыхіліцца нідзе, тады толькі жаль астыне, як пажаліцца дудзе. От уж падла здольна грае, як дуда той заправський. Так, галубкі, выцінае, што рве сэрца на кускі, так жа грае ён прыгожа. Серп застыне ў руках і павісне жменька збожжа на разогнутых плячах. Чырвоная вішня з-пад кораня выйшла. Аддала мяне мама, дзе я непрывычна. Аддала мяне мама, дзе я непрывычна. Добра граеш, хвацка граеш, і вялікі талент маеш. Я адразу угадаў, што музыкам ты радзіўся. Малайчына, брат Сымон. Не глядзі, каб не пабіўся і ты сам, як той твой звон. Дед, не будешь роготать? Я, дзядок, давно збіраўся деду нештачка сказаць, ды ніяк не прыбяруся, не асмелюся ніяк. Смеху дзедава баюся. Дай, Сымону, то чувак, правда, мало да зялёна. Вось што ўперад я спытаю. Дед, ці чуе зямля боль? Як па ёй саха крывая робіць боразны і роль? Як мы б'ем яе і топчам? Ці баліць ёй? Ці чутно? Мудра ты пытаеш, хлопча. Нават слухаць мне дзіўно. Да не чуе, бо не жыва. Хіба можа чуць вясну? Заўсёды зямля маўкліва, як не бі, я маўчу. Не, дзядок, а мне здаецца, што яна такі жыва. Бо адкуль усё бярэцца? Краска, дерево, трава, ўсё ж з зямелькі, дзедка мілы. Хто нас корміць, дарагі, хто дае нам моцы, сілы, як? З чаго растуць лугі? Бо яна, відаць, штось знае. Бо яна жыва, дзядок, усё жыве і душу мае. Краска, дерево, жучок. Хто ж яго, Сымонка, знае? І не нам судзіць аб тым. Гэта справа патайная. Не мне розумам дурным гэты Божы свет тлумачыць. Бо хто я, сляпы мужик? Мо твой розум далей бачыць, мо ты ў праўду глыбей унік. Ты зірні, дзед. Вунь чарнее пара хвоек так прыгожа. Ты прыгледзься добра к ім. Ці не праўда, як не схожа адно дерево з другім? Тая хвоя, што пры полі, бач, стаіць як важны пан, разгарнуўшы на прыволі свае лапы бы каптан. А другая небарака пахілілася на ніз. Стан пагнуўся, як кульбака, і верх жудасна абвіс. А чаму? У іх дзве долі. Лёс няроўнага жыцця. Ой, сыну, не чуў ніколі, каб тваіх гадоў дзіця гэтак мудра разважала. Але ведаеш, сынок, мне здаецца ўсё, што мала пажывеш ты, голубок. Бо не любяць свет і людзі, каб іх тайнасці пазнаць, каб заглянуць у іх грудзі і зняць тайнасці печаць. А што ты мне, старому, меўся хлопчыку сказаць? Вось цікава. Аб тым звоне я і хацеў апавядаць. Кажы, кажы, сын мой, гэта мне цікава знаць. Між званамі на званіцы быў адзін звон незвычайны. Меў ён голас разнастайны, чараў дзіўныя крыніцы. Так званіў ён, так ён клікаў, каб пазнаць дабро адзіна. Ты для гэтых яго зыкаў не прыйшла яшчэ часіна. І заглушан быў званамі гэты звон вяшчун прарочы. Не трывожыць ён больш ночы, цьмы залеглае над намі. У няроўным тым змаганні надарваўся звон чулівы, зноў пануе праз гаданне пустазвонаў клік фальшывы. Зноў пануе праз гаданне пустазвонаў клік фальшывы. Дзедка, міленькі дзядуля, ты на што памёр, на што? Хто мяне цяпер прытуліць, хто мне слоўка скажа, хто? Пахавалі і накрылі, бомкнуў звон разы са два, а на лета на магіле быльнік вырасце. Трава! Няўжо не будзе следу, жыў на свеце ты ці не? Стускаваў Сымон па дзеду і з ім бачыўся ў сне, а багацце, што дзед справіў за век доўгі, скрыпку, смык, ён Сымону ўсё оставіў. Ты музыка, чараўнік, грай жа, хлопча, скрыпка важна, смутак ты ёй свой вальеш, і душа заплача кажна, як ты смыкам павядзеш. Бо хто ў горкай панявецы крыж нясе свой жывучы, у таго людское сэрца ёсць праўдзівыя ключы. Скрыпкай збудзеш твоё гора, скрыпкай ты ўжо не адзін, скрыпка хлеб твой і апора, то шануй яе, мой сын. От Сымонка, ну ж іграе. От уж лоўка выцінае. Сам як вузел, а так граць. На Сымонку і дзяўчаты сталі ласку зварачаць. Як прасілі хлопцаў свята і блявоніку заграць! Сымона нават дома сталі іначай прызіраць. Ну што ж, хлопец не загіне, можна будзе хлопцу жыць. Скрыпкай, талентам сваім падзаробіць і на хату дапамогу сваю дасць. Што ж, не будзе тае страты, хоць малую ўнясе часць, а? Бацька хоць не прызнаваўся, ды таксама трохі ляг, як часамі даставаўся ад сынка увагі знак. Час падходзіў за пакровы, вецер ліст з лясоў атрос. І на поле сваяковы кінуў лёгенька мароз. У гэты час Сымон музыка выгнаў стада авячок. Ціха, глуха, а язык усе пад хойку пастушок. Ды сягоння надта путкі, штось авечачкі былі. Ну што з вамі мае шуткі? Што вы ў головы ўзялі? Ці не воўк іх тут пужае? Так ён прамовіў гэта. Воўк з ярлоўца вылятае. Здаравенны такі конь. Хлопчык з левым крыкам перапуды кінуўся туды. Людзі, воўк! Сюды, сюды, разыгнаў овец, зладзюга трох на месца уложыў! А баранчыка схапіў, панёс у лес, зладзюга! Людзі! Добра ж выпасвіў авец. А дзе ж баранчык? От, і шкурка, от і мяска. Маладзец! Ты куды глядзеў? Дзе быў, вуж ты, гад ты шальмаваны? Лепш цябе б ён задушыў, чаму лепей ты не згінуў? Годзе! Чым ён вінаваты? І карыць няма чаго. Кожны б гэтак правініўся, чорта згледзіш, туманок. Ты чаго так раскрычаўся? Ты яшчэ больш патурай! За вярсту адзін цягаўся, ды на скрыпачцы іграў, каб яна, дай бог, згарэла. Цяпер во, падзівісь! Што сядзіш там, як закляты? Гора ты нам не дзіця, чуеш, га, ідзі ў хату, недапёка ты, куця, годзе ўжо па нас не біты, і так розум ён растрос. Вон! Адгэтуль, каб і смроду мне твайго тут не было. Ты штодзень мне робіш шкоду. Праз цябе я на сяло паказаць мне брыдка вочы. Бяры скрыпку, смыкі, вон! Ідзі з дому, куды хочаш. Больш не сын ты мне, Сымон. Трэба, бацька, ведаць меру, хіба так ён вінават? Дзе яму даць рады зверу? Ідзі кліч яго назад. Няхай там Паскавыча недзе дзенецца, не ідзі. Змерзне сам, нябось прысмыча. Сядь ты лепей, ды сядзі. І за што? За так, пустое, ці ж ухілішся ваўка. Го, Сымон, ідзі ў хату! Не туляйся! Оттуда! Чуеш? Слухаць трэба! Я хаваюся. Бацькаў гнеў даўно мінуўся, як не страшыў, не гукаў, ды Сымонка не вярнуўся. Слыху голасу не даў. І ў сяле ніхто Сымонку больш не бачыў і не чуў, нібы кінуўся ў палонку і пад лёдам затануў. Так вялікі свет бясконца, а я толькі мошка ў ім. Лёгкі пыл у косках сонца, у прасторы тонкі дым. Чужаніца між сваімі, непатрэбны дармаед. Як пагодзіцца з чужымі? Як мяне сустрэне свет? І дадому не пайду ўжо. Гайда ў путь, далёкі путь! Що ж, Сымонка, на спатканне? Змроку, цемры палёў, круг пакуты і блукання, мусіць, Бог яго павёў. Гей, дарогі ў край шчаслівы, гей, дарогі паясы. Колькі ножак пранеслі вы праз аблокі, праз лясы. Вы паведайце нам былі, што пісалі вам тут дні. Няхай скажуць вашы мілі, як знікалі тут агні. Гэй, дарогі ў чыстым полі, ніці шэрыя зямлі. Колькі к долі і нядолі ног людскіх пранеслі. Вы паведайце нам былі, што пісалі вам тут дні. Няхай скажуць вашы мілі, як знікалі тут агні. Ты агеньчык, ты цікавы. Дзе ж ты быў, дзе будзеш зноў? Ты моцны і ласкавы, ты спакойны і рухавы, ты і стар, і вечна ноў. Ты патухнеш, а жыць будзеш, мол, табе жывы дух ёсць. Я ж у свеце толькі госць, як і госці ў свеце людзі. Дзіўна гэта. Страх цікава, я б хацеў быць сам агнём. Я б дымком па небе плаваў, па зямлі б хадзіў святлом. Праўда, страшны, абарваны, жыцця пасынак, бедак. Ну, бач, торбы і лахман, кій дарожны, я жабрак. А ты хто? Хто, пытаю? Чый сынок, каких бацькоў? Ой, хлопец, моц святая, маладзец, каб я здароў. Я так, хлопец падарожны, сам сабою я нічый. Я же сам с собою. Ты ж не вырос под вербою, ці ў бары барвіком. А може, сынку, трохі хлусіш? Ды не стык, здаецца, не. Што рабіць цяпер ты мусіш? Эх, каб талент твой ды мне. Што ж бы ты рабіў, дзядуля, каб умеў так здольна граць? Шчасце у рукі табе суне, не умееш рукі браць. А тым часам блізка холод. Прыйдзе снежная зіма. Ох, зазнаеш, дзеткі, голод, як прытуліш сінева. То куды ж ты зараз, дзеткі? Я куды? Іду ў свет. Зноў, зноў свет. Свет вялікі, а прытулку ў ім няма, прападзеш бы яблык дзікі. Цяпер восень, там зіма, дзе ты дзенься зімою? Хто табе прытулак дасць? Эх, спазнаешся з бядою. Ох, шырока яе пасць, горка, горка давядзецца. Ты старога запытай. Часамі так припрэцца, што хоць рэпачку спявай. Ну то як надумаў, дзеткі? Ты не ведаю, ніяк. О, то кепска, моя кветка. Не глядзі, што я жабрак, я стары і лепей знаю, што рабіць, каб я здароў. Вот што я табе параю, каб не траціць лішніх слоў. Пойдзем, хлопча, маім шляхам. Будзе нам лацвей удвух. Ты не будешь жить под страхом, что тут голод поведу. Что заробим, то поделим, помягкуемся. То что? Да по новому двор мы ценим себе со мной никто не покрыть, не ушует. Ну, перекидаем зиму, там Бог батька не скрывдует. Ну, слез не сходится я. Наших горьких слез сирочих. Думай, хлопче, и решай. Хай так буде, як дед хоче. Не один уж убирай. От хаты к хате, з вёскі ў вёску, з краю ў край, у чарняшках, латка ў лаце, за адным толькі словам, Дай! Эх, дарогі вы, куды ідзіце, куды? А мы старцы, а мы Адзіночника спаткае, адна зямля, яка пряма. Скажы, дзед, ці не можна жыць праўдзіва, а не так? А як? А як? Галава твая парожняя! Дзе тут зван той? Вось дзівак. У свеце ёсць твае парадкі. Зверам будзь сярод звяроў, між авечкай ягняткам толькі так, каб я здароў. Надакучыла зіміца. Прыхадзі ж хутчэй, вясна, ты крылатая зарніца, ты прызыўная струна, ты дзяўчына-чараўніца, ты прыветна і ясна. Прыхадзі ж, вясенька, радасць, буйна росамі зазяй, хай твая краса дабра дасць і абудзіць гэты край. Бог весну! Ручаями збеглі талыя снягі, і пад талымі снягамі з рэчак спалі ланцугі. Усё вакол загаманіла, жыццё ў радасці вясной, шчасце долечку суліла, усіх валала і маніла, удаль надзеяй за сабой. І Сымонка быў вясёлы, радасць сэрцы пачуваў, як бы гралі там анёлы, і сам ціхенька спяваў. А пра што душа не знала, так спявалася само, толькі чуў ён, што спадала з шыі цяжкае ярмо. Адзіноты, долі горкай жыць хацелася спяваць, а ўночы з Божай зоркай доўга-доўга размаўляць. Хмары, хмары, што па небе носіцесь гарамі, каб меў крылы, паляцеў бы я на волю з вамі, паляцеў бы к тым курганам, што стаяць маўкліва, тым узгоркам, дзе вясною зелянее ніва. Ой, панёсся б з вамі, хмары, я ў той лес цяністы, лёгка дзе ўздыхаюць грудзі, хвоі пах смалісты, паляцеў бы к тым курганам, што стаяць маўкліва, к тым узгоркам, дзе вясною зелянее ніва. Дарма выбраўся ў дарогу. Дзе падзецца нам цяпер? Веру ў Бога, але Богу не заўсёды, браце, веру. Дзедка, бачыш, вунь сядзіба, понад лесам хуторок. А што ж ты паліў хіба? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну хутчэй, хутчэй, сынок! Што? Усё мокрае да ніткі? Да. Вот. Змачыў дашчэнт! А, пакаленае з хату. Загарэў бядак ад сонца. Твар лушчыцца і ліняе, і мізэрна так бясконца гэты хлопчык выглядае. А што, дзядуля, гэты блазан свой табе, чужы ці як? Да не, паночку, не свая. Так нядолей са мной звязан. Радню якую ж мае? Ёсць бацькі ці сірата? Як сказаць вам, збег ён з дому, выгнаў бацька яго вон. Што было рабіць малому? Вось са мною ходзіць ён. Бацька выгнаў. Бойся Бога. Эй, ты, відаць, штукар? Што зрабіў, ты прызнавайся. Паночку, як Бог свят! Ну, ты к хлопцу не чапляйся. Можа, ён не вінават, што карыць яго дарма. Ад добра свой дом не кіне, добра ведаю сама. Сціхні. Годзе, а то брыдка, хто не бачыў тваіх слёз. А чыя то гэта скрыпка? А яго, о, грач ён мета, першы гільдыі штукар. Ну, утні, Сымоне, браце, хай паслухаюць паны, пахвалёны Езус у хаце. Хлопчык, родны ты мой мілы, як жа граеш ты, сынок, як завівся ты пахілы залаты ты мой чаўнок. Маці, дай яму хутчэй падкрапіцца, мо галодны. Ах, мой мілы, хлопча родны, музыканце, чарадзей! Падцілкуйцеся з дарогі. Ну, зніми ты, дзед, свой мяшок. Але ён худы да звору. Што ж, Сымонка, не ясі? Ганна, Ганна, збегай у камору, сыру хлопцу прынясі. Ну, частуй музыку, Ганя! Ганнуся! Пред Сымонам вобраз Гані всіх святлей і всіх ярчэй. Плыў, як зорачка ў тумане, з мілым усмехам вачэй. Плыў і крикам, і смяяўся, і маніў ён, і ласкаў, майскай краскай калыхаўся, песняй Божую спяваў. Бліснуць у бяздонні вячэрнія зоры, зямлю чуцявее таемная ціша. Імя твоё скажуць мне тыя прасторы, дзе срэбраны серп уціраецца ўзвыш. Калі ясным ранкам адвечнае сонца запаліць у росах мільёны вясёлак, я чую твой голас у спевах бясконцых травы прыбярэжнай, дзе мыецца золак. Моманце кожны сустрэчнай хвалі пакінуў мне вобраз твой след бліскавіцы. З табою я ў шчасці, з табою і ў жалі, ты ўсюды мне зяеш блісканнем дзяніцы. Ты моя радасць, маё летуценне і песня натхнення, ты зорак блісканне, ты голас вітання, ты краскавых струн дрыгаценне. Ты водгук сэрца, душы парыванне, ты выплыванне вясёлкі агністай, ты бляск прамяністы, ты сонцавых косах блуканне. Вельмі ж добра граеш ты. Век бы слухала, здаецца. А чаму ж ты маўчыш, Сымонка? Мне здаецца, узышло сонка. Вот ты добрая з душой, ты ўся свецішся добром. І здаецца, што з табою я даўным-даўно знаём. Бо душа душы шукае, бо ёй цяжка на зямлі. Пайграй. А як прагоніць, лепей так пасядзімо, няхай ноч сама гамоніць, няхай граецца само. Хіба ж ночка голас мае? Ночка проста ноч і дзень, калі ўсё адпачывае, ноч тады, як згасне І дзень. ні разачку ніколі ты не чула, як жыва галасоў начных у полі, ці як шэпчацца трава. Вось, прыслухайся, Гануся, і навокала ты глянь. Ой, мне страшна, я баюся, гэта толькі твая здань. Я так, Ганя, адчуваю, бачу ўласнымі вачамі. Ты жабрак, чаму ж так стала? І ці гэта справядліва? Ты ж павінен жыць шчасліва, а табе разгону мала. Не, Ганя, залатая ласка ў Бог і на мяне. І мне радасць пасылае. У спевах ночы, у цішыне. Ганна, Славка не уронил, вся замерла, як ён, до жуданих охопил, надышла з усіх сторон. Твар його поцеловала, моцно, моцно, і пропала в садку за вишняком. Будь шчасліва, краска зорка, не пагардзіла ты мной, а ў маёй ты доле горкай будзеш зданню дарагой. І вы будьце ўсе здаровы. Будь здаровы ты, дзядок, няхай к вам з набыткам новым новы з'явіцца дзянёк. Я пайду. Адзін пайду я, вольны ветер, хай гадуе мае думкі, мае мары, мае песні, казкі, чары, я пайду. Міну лясочкі, што чарнеюць нібы бровы. Там пабачу я свет новы, там другія ўчую словы. На прасторы сэрцу люба. Шоў адзін, свабодны, не звязаны нічым. Чаўся ён і полем, і тым хмаркам веснавым. Падышоў Сымон, карчомка за стадолай і дваром. Усім вядомы габрэй Шлёмка. А там давно был кошмаром. Шлём лаяли, били, ты моцна і сакло. Бо яго такі любілі, не міналі яго дом. Что мне жонка, что мне дети, эх, мама, вовсю гуляй. Ешьте мерка, шито в клете, шлема, пиво, подавай. Дай мне булку на ползлоты, ты приправ мне селяса. Все пропью халат и боты, починай по нас с конца. Паіграй жа, пане Граць, у кішэньку накладу. А чаго ж баяцца тут? Міг адзін, адна мінута. Талент вынесен на суд. Чый ён жэўжык, ось музыка, ось псякро яго моста. Слушай, хлопче мой малой, хочешь несточку ты знать? Пошли, пошли со мной в покойчик, маю что тебе сказать. Слухай, хлопче, ты жабрак, ну не корысть тебе не смак, а ты ж музыка найдарейший. Ох, музыка, просто о! І пан нават найважнейшы да цябе прыклоніць слух. О. Я такі інтэрас маю. Так табе я палічу. Я кармлю, я абуваю, нават грошы прыплачу. Эй! Стоп, чаго сумкай валачыцца? Чаго кленчыць, жабраваць, калі можна прытуліцца хлеба лепшага дастаць. А чым буду я займацца? Ну, Эй, якая праца тут? Граць ты будешь заниматься от мяне и увесь твой труд. В карчме будут вечеринки там, ці ігрышчы дзе ў каго. Ну, поиграешь 2 гадзінкі, раз у тыдзень усяго. А ў мяне бываюць людзі. Ды няпростыя паны, любяць музыку яны. Вечеринка часам будзе, а ты возьмешь сабе скрыпку. Один, один. Вось і вся твоя работа. Ну, чаго яшчэ жадаць, а? Да і жыві, як ёсць ахвота. Больш не маю што сказаць. Цяпер твой чарод і слова. Ну, подумай, скажи. Ну што ж, граць мне пан не нова, скрыпка, смык мне не чужы. Ось цяпер ты, князь, ты годзе пазайздросціць сам прусаку. Што ў шчыліне Гасподняй век жывай небара. Падарунак, браце хвацкі, ты цяпер пан Сердацкі. Эх, я ножку дадаць, кім ты б стаў сабе згадаў. А тым часам выйшла хава, аддае такі заказ. Кухню вынесці рукава, на двор выгнаць куранят, і па воду, і па дровы, і ў погрэб, і ў салон. І шлёма дасць работу. О, усё згодзіцца ў жыцці. На ўсё трэба мець ахвоту, каб пасля свой лёс знайсці. А ты, хлопче, колькі скур, шыны дядя хвилявався, а ти колькі продал кур? На брэйскія галовы штукары не круці. І хіба ж я тут прывязан? Ці не пан сабе я сам, ці мне божы свет завязан, не стрываю маху дам. А як будзе тут, не знаю, хіба ж я жыву ў раю. Ды я тут надзею маю. Можа, Ганначку спаткаю, зорку ясную маю. Ой, будзе струван так цэлейшы, а без патрэбы што іграць? Без патрэбы што Хлопцы, палейшы свае рэчы, шанаваць. Ну, чаму ж ты не ў гуморы? Бачу, ты не ідзеш у гору, шлёма кепскі твой айчым. Ты музыка, ты патухтик, падметайла, бадано. І маўчыш, як без языка, і цяга шлёмал, вон. Бедны ты, брат, няшчасны, без кароны стаўся цар. Ну, скрипулі на власны, ты цяпер не гаспадар. Ой, ну Ну што ты ж вы? кадрылю нам Сімонка, іх пракляты, ім да трэціх пеўняў граў. Толькі ён не ведаў свята, светлай радасці не знаў. Без ахвоты, без натхнення ускідала смык рука. Не хапала і цярпення, сіл падчас у бедака граць праз цэлых 3 гадзіны несканчоную кадрыль. І ён чуў, што сэрцам гіне, што душа яго тут стыне, дару Божага пячаць. План гатовы. Зложен цвёрда, воля горда, непарушна, у свет новы за дубровы, бо тут душна. Сустрэнь поле. Прытулі ты, я пазбыты тваёй ласкі, хочуць волі, просяць долі, песні, краски. Глянь ты, сонца за аблоку, добрым вокам, я ж твой сын! Я ў палонцы, Лёдам скуты, я прыгнуты, я адзін! Дрыжыць агонь, як плашч прашчальны, дрыжыць агонь, забыты тут, скрозь мрок нямы, скрозь чорны мут, як звон жалобы пахавальны, як голас песні развітальны, як струн дрыгучых ціхі гуд. Гарэў агонь, былі тут людзі, вянок плялі яму з галін. Цяпер загас, ён тут адзін, дзянюе змрок пусты, як сіта, на месцы тым, дзе быў агонь. І вецер попел узнёс на огонь, і ўсё вакол у цьму спавіта, гарэў агонь, пагас агонь. Ты ў карчме ці ў касцёле? На халтурах ты ці дзе? Як у ляма ў лихадолі, канца няма, вядзе! Я да шлёмаў распіяўся. Ну ты ж кадрылю нам сыграл! Раз нанялся, як продался, ты свайго не выдумал. Будешь грать ці не, ты гнида? Дай у карк ему, братом! Я не буду грать вам, свиньи. Хоть порежьте на кавалки, я не буду грать под палки. Бейте вы мяне. Ну что ж. А чего? Ідзе на нож! Сымон забялеў, як палатняны, праз карчму ішоў нібы п'яны, без крывінкі ў твары. Цяпло і воля адагрэлі яго зноў і сціхалі яго болі, ажывала ў сэрцы кроў. Ганя, родненькая Ганя, як я рада не сказать. Я пачуўся, нібы крылы ты прынесла мне лятаць. Ты ж адкуль ідзеш, Сымонка? Я ў карчме служыў ды ўцёк. Карчмар мне так дапёк, ну хоць кідайся ў палонку. Бедны, бедны. А ты вырас, ну зусім дзяцюк другі, і няма тае смугі. А ў вачах той самы выраз след нязбыўнай тугі. Гануся, як падумаю, што зноў у свет адзін павалакуся, проста стыне ў сэрцы кроў. Мы разыдземся, дарогі нашы розна пабягуць. Паміж намі ёсць парогі, і нам іх не абмінуць. Мы, Гануся, каляіны, адной скрыпкі дзве струны, іх аднакі скрозь пуціны, ды не сходзяцца яны. Гэта праўда, праўда, мілы. Толькі ж трэба і то сказаць. Даў табе Бог здольнасць, сілу, розум гэтак разважаць. Аднаго не даў удачы, гора многа ты панёс. То памылка мех жабрачы, не такі, Сымон, твой лёс. Ты пакрыўджан, ты змардован, ты не ў родных каранёх. Мех жабрачы талент схован, Ды дасць волю яму Бог. Я найду к табе дарогу. Я прыйду к твайму парогу. Ты нічога не знаеш, хлопча, хто тут дзесь нядаўна граў? Я. Гэта ты граў? Ты, пытаю? Дасканала, дасканала. Вось дзе талент захаваны. Але здольнасці якіх мала. Ну, каханы мой хлапак, на жупан ты зменіш латы, і ты болей не жабрак. Ты рабі, што загадаюць. Я бяру цябе ў свой двор. Руку, Галган, пацалуй. Гэта ж, хлопча, іншыя рады ў панскім замку слугаваць і цярпець, зносіць іх здрады, абы панскі стол лізаць. Адвязіце хлопа ў замак! Шыі выгнуўшы дугою, дружна коні дол сякуць, толькі пыл курыць трубою, насустрэч палі бягуць. Эх, дарогі вы, дарогі, куды вядзеце, куды? Страшны замак, цяжкі, грозны, пара вежаў як адна, навокал роў глыбозны, і не згледзіш яго дна. Потам, кроўю і слязамі сцамантованы муры. Колькі роскашы, страхоцце, а на што яна, каму? Чаму я ў лахмоццях, чаму стала так, чаму? Ім усё, а нам нічога. Адным жыць ды панаваць, а другім адна дарога сваё жыццё марнаваць. Скажы мне, дзеду любы, чаму стала так на свеце, што адным даецца мала, а другому аж да губы? Эш, хлопча, у тым справа, што не роўны людзі ў свеце. Слабы, цёмны жыве ў смецці, а дужэйшы правіць права, ездзіць, лейцы ўзяўшы ў рукі. Эге, сіла ў гэтай штуцы, але лейцы, хлопча, рвуцца, а без іх няма панукі. А чаму ж вы іх адразу не правадзь, дзядок і квіта? Но, на ўсё ёсць свая часіна, і ўсё прыйдзе ў сваім часе. І заслона ўжо ўсмялася, дзе хавалася прычына. А як стане неўтрыванне, і тады чакаць пакорна, покі стане жыць прасторна. О, хлопча, ты гарачы! А ў замак як папаў? Сваёй воляй прытрапаў. Дзе ж было тваё змаганне? Гэй, панове, уздымем шклянкі за любоў сваёй каханкі. Віва, княже наш вяльможны! А дзе хлоп, што ладна грае? Гэй, музыку завалаць! Падаць хлопа неадкладна, ураз хлопа ко мне падаць. Ну, музыка саматужны, пакажыся, што за грач. Ды які з яго музыка, што за фацука знайшлі? І ці можа быць вяліка вартасць гэтакага лыка сына торбы і зямлі? Ну-ка, хлопча мой каханы, пайграй, як ты іграў. Уміраў дуб. Верх быў голы, тоўсты комель яго кволы, і на ім была галінка. Маладзенькая дзяцінка, на галінцы жалудок. Я, сыночку, уміраю. Я ў табе надзею маю, падтрымай наш род, сынок. Ты мая адна надзея. Сына песціць дуб і грэе, сок апошні аддае. Раз паны там палявалі і пад дубам балявалі, ой, ліха ты сіла ўража. Хтось з іх жолуд той заўважыў. Ну, ці знойдзецца стралец, што галінку сніжа кулей. Для іх забаўкі і гулі, а дуб чуе свой канец. Вось адзін з іх абабраўся, стрэліў. Дуб той захістаўся, чуць заслаўшыся дымком. І галінка ў рэчку ўпала. І вада яе пагнала разам з дубавым сынком. Плача голька, жолуд ные, бераг рэчкі жальба крые. Дзе ты граць так налаўчыўся? Музыкант з цябе дзіўны. А ты грамотны ці не? Дзе ж было вучыцца мне? А таму прашу, паночку, навучы. Скінь з мяне ночку, каб і я мог чытаць кнігі і па нотах граць, як пан. Пакажы мне, панок, ноты, растлумач мне, як і што, а за панскія турботы. Хай жыве пан гадоў 100. Справа добрая, навука. Славу хлеб яна дае, але, хлопча, дзе парука, што не згінеш праз яе? Ну, ты вольны, там пабачым. Ідзі ў сад сабе гуляй, але, хлопча, памятай, помні ты свой лёс жабрачы. Ой, вяліка воля, княжа! Тое свята, што князь скажа. Князь магутны, асвячонны, скарбаў князя незлічонны. Аднаго ж і князь не можа хоць казаць пра то негожа. Князь не мае волі ўлады вольнай думцы даць парады. Думка ходзіць дзе захочаш, ад зямлі да зоры сонца, няма думкам забаронцы. Думка праўду кажа ў вочы і вялікім, і малому. Гора будзе твайму дому. Свежы, іншы вецер вее, хоць ён вее ціха. А хто зло няпраўду сее, той зжынае ліха. Ты разумны без навукі. Зразумеў я, што ты граў. Ты б язык свой прытрымаў. За такія, браце, штукі ў мех садзяць, каб ты знаў. Вось затым сама прырода вас пускае слепаком, каб з вас меньше было шкода. Раз мужик, будь мужиком. Маеш хлеб і жуй цішком. Я злавіў у той дуброве пару добрай дзічыны! Ціха зорка з неба пала, мігатнулась і прапала. А дзе ж яна падзелась? Не хапіла ў шклянцы масла, жыццё борзда-борзда згасла. А жыць так хацелась. Пала зорка Божай слёзкай і скацілась чыстай роскай на маю магілу. І я ўстала на часінку, каб усцешыць сірацінку, мілага пахілка. Край мой, край. Мілы кут маіх дзядоў, што мілей у свеце Божым гэтых светлых берагоў, дзе бруяцца срэбрам рэчкі, дзе бары лясы гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, нівы гутаркі вядуць. Гэтых махаў безгранічных, балатоў тваіх азёр, дзе пад гоман хваль крынічных думкі думае прастор, дзе ўвосень плачуць лозы, а вясной лугі цвітуць, і шляхам старым бярозы адзначаюць гожа путь. Край мой родны, дзе ў свеце край другі такі знайсці, дзе б магла так побач смеццем гожасць пышная ўзрасці, і дзе обраку з галечай расквітнеў багацце цуд. І дзе з долі чалавечай насмяяліся б, як тут. Шаноўныя гледачы, мы вельмі рады таму, што вы прыйшлі на наш спектакль, і хочам яшчэ паклікаць сюды яшчэ аднаго чалавека, які непасрэдна звязаны з іменем і з асобай Якуба Коласа. Запрашаем на сцэну дырэктара Дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа, заслужанага дзеяча культуры Рэспублікі Беларусь Зінаіду Мікалаеўну Камароўскую. Дзякую. Я не адна, я з навуковым супрацоўнікам Дубовікам Іванам Сільвестравічам. У Якуба Коласа ёсць словы: «Я радуюся вашай радасці». Я так думаю, што вось эта перапоўненая сёння, слава Богу, зала радуецца радасці сустрэчы з цудоўнай паэмай Якуба Коласа «Сымон Музыка» на вашай сцэне. Наш музей і калектыў тэатра мае вельмі даўняе сяброўства, і яно не можа не мець. Мы заўсёды радуемся, калі вы прыязджаеце да нас у музей, радуемся, калі мы сюды прыходзім, і мы з вялікім нецярпеннем чакалі сустрэчы Сымона Музыкі на гэтай сцэне. Мы ўсё па-рознаму думалі, таму што паставіць гэты твор на сцэне, гэтаксама як экранізаваць, это вельмі складана. І паколькі гэта паэма, яна глыбока філасофская, я думаю, што на гэты спектакль будуць яшчэ раз прыходзіць людзі, таму што, паглядзеўшы гэты спектакль тут, ім захочацца вярнуцца і перачытаць гэту паэму, а затым прыйсці і яшчэ раз паглядзець, каб усё гэта асэнсаваць. І вельмі прыемна тое, што яна прачытана выключна. Вы ведаеце, вот мы сядзелі, без слёз немагчыма яе глядзець. Поэтому вялікі шчыры вам дзякуй за такую цудоўную пастаноўку. Вялікі дзякуй за тое, што вы ўжыліся. Сымонка, дзе ён той Сымонка? Сымонка, это цуд, это цуд. Я уже не хочу много слов говорить про нашего любимого Коштыса. Вялікі вам шчыры дзякуй. Зноў жа словамі Коласа, у яго ёсць таксама такое выказванне: «Няхай вам шчасцем свецяць дні». Дык вось, няхай шчасцем вам свецяць дні і ў гэтым доме, у гэтым цудоўным тэатры. Няхай шчасцем свецяць дні усім, хто прыйдзе сюды, у гэту залу, таму што яны без шчасця адсюль не выйдуць. Сэрцы будуць поўніцца шчасцем сустрэчы з неўміручай паэзіяй Якуба Коласа, з яго мудрымі поглядамі на жыццё, якое і сёння праз столькі гадоў, на гэтай паэме 100 гадоў. Яна была напісана, першы варыянт, у Абаяне Курскай вобласці, мы там адкрылі выстаўку, мы там дошку мемарыяльную сёлета змясцілі, таму што менавіта завяршэнне яе было, першы зноў жа варыянта, менавіта там, Абаяне. І яшчэ раз говорю, што мы просто шчаслівыя. І я хочу уручыць вам, калектыву, атрымайце, калі ласка, калектыву вось такую цудоўную падзяку, прыгоженькую. Падзяка калектыву Нацыянальна-акадэмічна-драматычнага тэатра Якуба Коласа за сцэнічнае ўвасабленне паэмы Якуба Коласа «Сымон Музыка». Дзякую вам. А вось гэты гадзіннік, як напамінак калектыву, што прыходзіць час сустрэцца ў нас у Мінскім музеі, з'ездзіць на філіял. Безумоўна. Гэта вот называется «Дорога ўсяго многа». Я не буду вам показывать. Тут маецца і партрэт Коласа, вельмі прыгожая выява, і самае галоўнае, яшчэ паэма «Сымон Музыка» і «Новая зямля». Гэта на будучае. А мы хочам падарыць, канешне, ад тэатра самае, напэўна, моцнае, тое, што можа напомніць пра гэтую паэму, гэта афіша паэмы, падпісанай нашымі артыстамі, і яшчэ падпішуць, безумоўна, артысты падыдуць, хто яшчэ не паспеў. Вось. Вось. Яшчэ будуць падарункі, не памятаю. Папаўненне нашых фондаў. Можна я пацісну руку цудоўнаму Сымону? Хоць і сім. Коласаўцы, вам брава, вы малайцы. Днём нараджэння, тэатр! Днём нараджэння, нашыя гледачы! Здымала, здымала. Ой, молодец. Я уже Давай, я поднимаю. Ой, так это же Сарочка такая. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Надо и доказательства. Правильно, молодец. Молодец, снимай. Да, мы ее хорошие. Да вот я ее поздравляю. Так само. Дякую, дякую, великий, дякую. Дякую. Прем'єри. Необычных ролик премьеры. Сатан. А я не знаю. С премьерой. Весь спектакль пели. А, вот она, Спасибо. Оригинально, красиво и очень впечатляюще. Спасибо. Где пан? Новатор! Ну, как могли. Спасибо, спасибо. А мужикам совсем же не помогло рядом. Вытримали, я ж кажу, ви витримали. В одном месте меня понесли. Нічого, нічого.